Ціхае зімняе ранне. Мароз лютуе наўкола. Яўген са сваёй жонкай збіраецца ў лес па дрова. Дзеці заставаліся дома, бо няма для ўсіх целагрэйкі. Алесь, Міхась і Мікола, і малодшанькая Надзейка. Глуха вылі сабакі. Па вёсцы маўкліва плыла цішыня. І на хвіліну Яўгену здалося, што скончылася вайна. «Шнель!» — рэзка кальнула сэрца. «Шнель!» Яўген уміг пасівеў. Выглянуў у акенца і адразу ўсё зразумеў. Алесь, Міхась і Міколка, немцы збіраюць людзей. У лес хутчэй уцякайце, родненькія, хутчэй! Праз плот хлопцы ўміг сіганулі у бок лесу ад роднае хаты. Іх дагнаў стрэл аўтамата. Не заплакала жонка, узвыла: «Зверы, гады, изверги, каты! Ненавіджу вас, праклінаю!» Зноў выстрэл гучаў з аўтамата. Уміг жонкі сыноў не стала. Яўген за сякерай у хату. Там ля печы Надзейка стаяла. «Тата, мне страшна, тата!» З рук выпала тая сякера. На рукі малую узяў і прытуліў да грудзей, супакоіў і зберагчы абяцаў. А немцы ў спіны піхалі, крычалі: «Шнель! Шнель!» Аднасяльчане ўжо зналі, што вядуць іх усіх на расстрэл. Ачнуўся ўжо цемнатою, стогны ранілі слых. Ударам у жывот нагою фашысты шукалі жывых. І тут, у халоднай яме, у снезе, пяску і крыві, Надзейку Яўген угаворваў: «Трывай, дачушка, цярпі». Малое дзіця не стрывала удару фашысцкіх сапог, і думка ў сэрцы страляла, што не ўратаваў, не збярог. Ён выжыў, такіх было мала, і зразумела без слоў. З магілы той яго падымала помста, нянавісць, любоў.